Христа Рождество, Христа Рождество, всем людям обвящаем. Так, як Мария усей душой Христа к себе примайма, любовь свою, и Богу, и людям дайма. Так, як Мария усей душой Христа к себе примайма, любовь свою, и Богу, и людям дайма. А вчора з вечора, з вечора засвітила зора, засвітила зора, зора засвітила, зора засвітила увесь світ, обудила увесь світ, обудила. Нам прийшла новина, пришла новина, что Дева Мария народила сына. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. На високім посаді убачив я Пана, якого прославляють усі аньоли, у один голос співаючи: «Вось той, хто володарить навеки». Гэтымі словамі молитвы на ўваход пачынаем святую імшу, падчас якой прадставім Богу наши просьбы, наши інтэнцыі. Асаблівым чынам будзем даручаць Божай міласэрнасці памерлых Замара Эдварда, Трахневіч Галену, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за наши правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Усемагутны Божа, зайцовскою добрынёю выслухай молитвы Твайго народа, дапамажы яму зразумець, што трэба рабіць, і дай сілу да выканання пазнаных абавязкаў праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання першої книги Самуэля. Сталося у тыя дні. Філістимляне
сабраліся на вайну супраць Ізраіля. Ізраіль таксама вырушыў на бітву супраць філістымлянаў і размясцілі стан каля Абанацэра. Тым часам філістымляне прыбылі у Афек і выстраліліся супраць Ізраіля, і разгарнулася бітва. І быў разбіты Ізраіль філістымлянамі, якія забілі на полі бітвы каля 4000 чалавек. Калі вярнуліся людзі ў лагер, старэйшыя Ізраіля казалі: чаму Пан дазволіў разбіць нас сёння перад філістымлянамі? Возьмем да сябе сілома каўчэг запавету Пана, каб ішоў сярод нас і вызваліў нас ад рукі непрыяцеляў нашых. І паслаў народ у Сілом, і прынеслі адтуль каўчэг запавету Пана магуцяў, які сядзіць на херубінах. І былі з каўчэгам запавету Пана два сына Ілья, Афані і Фінхас. Калі прынеслі каўчэг запавету Пана ў стан, увесь Ізраіль узняў вялікі крык, і задражэла земля, і пачулі філістымляне шум крыку, і казалі: што гэта за шум моцнага крыку ў лагеры гэбрэяў. І даведаліся, што каўчэг запавету прыбыў у стан, і спалохаліся філістымляне, кажучы: Бог наведаў стан. І бедавалі са словамі: гора нам, бо не здаралася такога ні ўчора, ні яшчэ раней. Гора нам. Хто ж выратуе нас ад рукі гэтых магутных багоў? Гэта багі, якія спаслалі на Егіпет усялякую пашасць у пустыні. Мацуйцеся і будзьце мужнымі, філістымляне, каб не служыць гэбрэям, як і яны служылі нам. Будьце адважнымі і змагайцеся. Змагаліся філістымляне і разбілі Ізраіль так, што кожны уцекаў да палаткі сваёй. І параза іх была вельмі вялікай. З філістымлян палегла 30 000 пяхоты. Каўчэг запавету быў захоплены. Офні і Фінхас загінулі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Откупи нас, Пане, у своей милосердности. Откупи нас, Пане, у своей милосердности. Откинуты нас и посоромил, и не выходишь с нашими войсками. Примусив нас утекать от ворога, а ненавистники наши нас обкрадают. Откупи нас, Пане, у своей милосердности. Ты отдал нас на зневагу нашим суседям, на осмеяние и погарду тых, хто нас оточае. Ты зрабіў нас прыказкаю для язычников
і головою кивають над нами народи. Откупи нас, Пане, у своей милосердности. Обудися, чему спишь ты, Пане, прочнися и не откидай нас назаўсёды. Чему ховаешь ты свое обличье и забываешь про нашу недолю и про наш утиск? Откупи нас, Пане, у милосердности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус обвещал Евангелие об володарстве и лечил усялякую хворобу у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ком Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час прийшов до Єзуса прокажений і, упавши на колені, просив Його: «Коли хочеш, можеш мене очистити». Єзус, злітувавшися над ним, протягнув: «Хочу, будь очищений». І одразу ж проказа сишла з його. Тярох його і одразу відправив, кажучи: «Гляді, нікому нічого не кажи, але йди покажися святару і дай ахвяру за очищення своє, як загадав Мойсей для свідчення їм». Але ён, вийшовши, почав обвіщати і шмат розказувати про подію, так що Єзус не мог уже відкрито увійти у город, але був здалек, у пустельних місцинах, і приходили до Його адусюль. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, коли ласка. Умиловане у Христе Пану, брати і сестри, напевно, кожен з нас і не однойче спотикав у своїм житті людей, з якими неприємно сутикатися, людей брудних, з різних обставин. Може, це бездомний, який просить милостині. Може, чоловік, який працює на тяжкій праці, має брудні руки і не хочеться докранутися, пожати гэтую руку. Сутикаємо людей хворих, навіть не обов'язково заразною нейкай хваробай, але увогуле внутрішній голос підказує: будь далёка, здаля ад гэтага чалавека. Мы абходзім такіх людзей, шчыра кажучы, побач яго. Калі толькі не змушаныя, у некаторых толькі выпадках хтосьці згадзіўся бы быць побач чалавека, ад якога непрыемна пахне. Гэта людская наша натура. Сёння мы чуем у Евангелии про чалавека хворага на праказу. У часы біблійныя праказа гэта не толькі была хваробай, гэта было чымсь большым. Чалавек хворы на праказу быў выключаны наогул з грамадзянства і з рэлігійнага жыцця. Ён павінен быў жыць на пустынных месцах, здалёк ад горада, ад вёскі.
І калі кагосьці спатыкаў на сваёй дарозе, дзе ішоў, павінен быў здалёк крычаць, што ён нячысты, каб ніхто не мог быць побач такога чалавека. Быў выключаны з храма, не мог прыйсці ў святыню, у сінагогу. І вось гэты чалавек, хворы на праказу, ламае права. Ён падыходзіць да Езуса. Напэўна, гэта найпрыгажэйшая малітва ва ўсім Евангелі. Малітва поўная пакоры, адначасова моцнай надзеі і веры у моц Езуса Хрыста. Падае на калені і кажа: Езу, калі хочаш, дапамажы мне. Калі хочаш. Езус адказвае, ён не просіць, не намагаецца, каб штосьці ўчыніў Езус, толькі просіць. Езус таксама ламае закон. Ён пытаецца, чаго хочаш. Хачу быць чысты. Езус працягвае руку і дакранаецца да хворага. Хачу, будь ачышчаны. Езус як быццам замяняецца месцам з гэтым хворым чалавекам, бо кожны, хто дакранаецца да хворага на праказу, сам становіцца нячыстым. Гэта было прадвесцем крыжа Езуса. Калі несправядліва асуджаны быў распяты на крыжы, ён стаў грахом для нас, людзей, каб мы былі ачышчаныя, апраўданыя ў вачах Бога, каб сталі блізка Бога, каб маглі стаць дзецьмі Божымі. І Езус, замяняючыся месцам з гэтым хворым чалавекам, ачысціўшы яго, ён сам, як кажа сёння Евангелие, што Езус не мог ужо адкрыта ўвайсці ў горад, але быў здалёк у пустэльных месцах. Быў здалёк, не мог адкрыта ўвайсці ў горад. Умілаваныя ў Хрысце, пану, браты і сёстры, чаго нас можа навучыць сённяшняе Евангелие, сённяшняе спатканне з Езусам? Па-першае, пакорнай малітвы, пакорнай і поўнай надзеі. Мы заўжды просім аб чымсьці Пана Бога, але як быццам, Божа, Ты павінен мяне выслухаць і паслухаць. Ты павінен выканаць тое, аб чым я прашу. А калі не, шукаем іншыя шляхі. Альбо часамі нават трацім веру. У нашым жыцці кожны з нас, напэўна, мае свайго роду розныя праказы. Хвароба, якая адлучае мяне ад людзей, цярпенне, якое мяне прыгнятае. Можа, нейкія моманты ў жыцці, калі я замыкаюся ў сябе і ад іншых, трацячы надзею, хаваючыся ад людзей, ад Бога. А часамі прыкідваемся як быццам чыстымі і не можам адкрыцца перад кімсьці. Нам не трэба хавацца перад Богам. Умілаваныя ў Хрысце, пану, браты і сёстры, сённяшняя навука Езуса паказвае, што
можна і варта мне і табе быць такімі, якія мы ёсць. Такі, якія ёсць. Со сваімі страхамі, со сваімі слабасцямі і со сваёй праказай граху і свабодна падыходзіць да Езуса Хрыста. Ён не баіцца дакрануцца да мяне. Ад нас толькі, калі мы з верай падыдзем да Езуса, дастаткова сказаць Езу, калі хочаш. Адказ будзе заўсёды адзін і той. Хачу. Amen. Сабраныя ў імя Езуса, які хоча нас ачысціць, даручым Богу патрэбы нашага і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб у ім панавала чысціня веры і звычаяў. Цябе просім. Молімся за міжнародныя арганізацыі, каб яны дбалі пра здароўе і супакой у свеце. Цябе просім. Молімся за медыцынскіх работнікаў, каб яны адчувалі сябе супрацоўнікамі Бога, які аздараўляе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пакліканых да святарскага і манаскага жыцця, каб Бог даў нам новых лекараў душ. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто папярэдзіў нас да нябеснай айчыны, а хто дарагі нашаму сэрцу, за нашых блізкіх памерлых, асабліва за памерлых Замаро Эдварда Трахневіч Галену, каб добры Бог у сваёй айцоўскай міласэрнасці прыняў іх да сваёй хвалы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы наследавалі міласэрнага Хрыста і памагалі патрабуючым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, наш прытулак і нашая моц, ласкава выслухай малітвы Твайго люду і ўчыні, каб мы атрымалі ўсё, а чым Цябе з даверам просім. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Бог прыняў людское тело, весяліцца, кажа смела, для яго мы заспявайма і на лірах заіграйма. Хвала, хвала, для яго мы заспявайма і на лірах заіграйма. Хвала, хвала, грамадою заспявайма і як Богу хвалу дайма, всемогутному дитяти і Марії його маті. Хвала, хвала. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Божа, нехай буде Тебе дасподоби ахвяра Твоєго люду, праз якую Ён досягає освячення і атрымлівае тое, аб чым шчыра просіць, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. зносім їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага.
Мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць, з жывою верою вызнаем яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословленный Той, які ідзе ў імя Божае. Хасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святай крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, пра Эдварда, Гелену і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Твое владыцтво, хвала навеки.
Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно з Твоей волей, одарить Його супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Spokojna musimy. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи только слово, и будет здоровлена душа моя. Наши планы и надеи были марными не раз, только Божья милосердность приведе до меты нас. Езу Тебе веру, змалку дён моих, Езу Тебе веру, хоть свет кпить с таких, я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опецы чулай мою душу. У тяжких життя хвилинах не упадай у розпач ты. Милосердность Тебе выведи с журбы. Езу Тебе веру, змалку дён моих, Езу Тебе веру, хоть свет кпить с таких, я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опецы чулай мою душу. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опецы чулай мою душу. Молимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, каб Ты, кого Ты падтрымліваеш своим сакраментом, годно Тебе служили и своим жыццём были Тебе даспадобы, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу.
Вирушайма до стаєнки, кличуть Єзус і паненка. Привітайма немовляті і Марію його маті. Привітайма немовляті і Марію його маті. Єзу люби нам жаданы, Твой приход здавен чаканы. Вістілі його пророки і чакали усі народи. Вістілі його пророки і чакали усі народи. Ангел панський звеставав Панне Марії, і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга панская, няхай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария,